Да, як гэта у фільмах так пачынаецца. Размова трох нацыкаў-фашыстаў, якія прапагандуюць сепаратызм. Кепская картинка, кепскі гук, кепская... Шатлава, беларус. Ну, пальчыць беларусы не культурныя дзеячы. Не пі, Не пі, мне не галаву. піці. Не пі. Пачнем. Вядзі падкаст. Падтрымлівай нас на мола-мола. Падтрымлівай Кідай нам грошы. Вось, Давай, чым- давай. Всім прывітання, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы, падкаст апухлы і непрычасаны, у студыі Алесь Сапрыкін І Павел Свердлов. Праз некалькі хвілінаў з'явіцца ў нашай студыі, далучыцца да нас Франак Вячорка. Мы будзем размаўляць з ім пра прапаганду ў культуры, пра культуру і прапаганду, пра культуру прапаганды. У прапагандзе, пра прапаганду ў прапагандзе і культуру ў культуры. Але зараз сур'ёзныя культурныя навіны. Пачынаем. Што ж, такая навіна вельмі сумная. Першая, мінскі рэпер Баке адмяніў тур па Беларусі. У красавіку і ў траўні артыст збіраўся выступіць ва ўсіх абласных цэнтрах нашай краіны, але ідэолагі вырашылі іначай. Не дазволілі праводзіць яму канцэрты ў Віцебску і Берасці, таму што, на іх думку, у творчасці Бакі нізкі мастацкі ўзровень і суіцыдальныя матывы. Все ж таки пераб'ю тебе зараз. Все ж таки разбираются наши идеологи в музыцы. Так. Вот я не верю, а вот с этой новиной зразумела, что секунд. Тур вырашана перанесці на восень. А канцэрт у Менску пакуль таксама пад пытаннем. Літаральна ў мінулай праграме мы размаўлялі пра вот гэтыя чорныя спісы, пра забароны, і здаецца, типа, нават дзецюкам зараз канцэрты ўжо дазваляюць. Нават дзецюкам, которым не дазвалялі у якіх сапраўды нізкі мастацкі. Ну не, ну ладно, там все добра ўсё ж такі у хлопцаў. Вось, і тут вот новая ахвяра рэжыму крывавага — это Бакей. Ну вось я таксама падумаў, тур вырашана перанесці на восень, як быццам бы праз паўгады нешта зменіцца. Но он патренируется. Культурны мастацкі ўзровень яго ўзрасце. Зробіць это артыкуляцыйную гімнастыку. І ўсё, вот яны скажуць: малайчынка, добра чытаеш. Або, мне здаецца, яму трэба паступіць па-іншаму. Яму трэба ва ўсе гэтыя гарады ў аддзелы ідэалогіі пасадзіць па сваёй фанатцы. Маркоўку. Можа, морку. То бок, каб нейкая фанатка Баке сидела ў аддзеле ідэалогіі. Ну, я боюсь, что не хопіць фанатак Баке на ўсе 6. Ну, хотя бы ў 3. Хотя бы ў 3. Бабруйскія ўлады дазволілі ўсталяваць помнік пісьменніку Алесю Адамовічу. Бюст у гонар пісьменніка з'явіцца ў мястэчку Глуша на яго малой радзіме. У нас же 3 гады малой радзімы. Вось, відаць, гэта было самым галоўным довадам для бабруйскіх ідэолагаў наконт таго, што ўсё ж такі трэба бюст Алесю Адамовічу ўсталяваць. Дата ўсталявання пакуль невядомая. Магчыма, гэта адбудзецца 3 верасня, калі у Адамовіча дзень нараджэння. Праект узнік на пачатку 2018 года. Вось гэтыя 1,5 гады актывісты, валанцёры збіралі грошы, подпісы за тое, каб усталяваць помніка, таксама праходзілі вось гэтыя ўсе інстанцыі і выбівалі дазволы, у тым ліку атрымалі дазвол з Міністэрства культуры. А затое мінулай восенню ў мястэчку з'явіўся арт-аб'ект прыпынак Адамовіча, такі сіні прыпынак з яго партрэтам. Крутая навіна. Крутая навіна, вельмі добрая, але мне здаецца, тут таксама не варта пакуль радавацца, бо все мы ведаем, што яны-то усталяваць дазволілі, як і шыльду БНР, як і ўсё астатняе, але чаму трэба прайсці проста праз усё, там праз усе колы пекла, Сашава пекла, праз усё. Каб усталяваць помнікі Алесю Адамовічу, шыльду БНР, там вуліцу Быкова назваць, я не ведаю. Шыльду БНР усталявалі ў падвале, у бары непадалёку, а бюст Адамовічу усталююць на прыпынку. Адамовічу дзе-небудзь там у Глушы. За прыпынкам, каб яго ніхто не бачыў. Зато вуліцу Міцкевіча камуніста перайменуюць на раз-два. Наадварот, у гонар Міцкевіча. Ну так.
у юзары выйшаў цалкам беларускамоўны альбом «Падзяка сэрца». Гэта 27-хвілінны запіс, які складаецца з 7 песень. Юзары працаваў над ім не адзін год і сам напісаў некалькі тэкстаў і музыку для ўсіх кампазіцыяў. Музыка хваліцца, што некаторыя кампазіцыі з альбома ўжо трапілі ва ўкраінскія серыялы і звяртае асаблівую увагу на тэксты, напісаныя па-беларуску. Маўляў, інакш выказаць свае разважанні і пачуцці яму было складана. Ну вось, ізноў жа, крута, з'яўляюцца людзі, якім па-руску выказаць свае разважанні і пачуцці складана. Это не хто-небудзь, а колішні ўдзельнік Еўрабачання ад Беларусі, не пабаюся. У нас, дарэчы, другая новай хвалі, па-мойму, ён таксама па-беларуску, то бок ён нясе адэпт такі беларушчыны, які нясе яе там у Маскве, ў Расіі спявае па-беларуску. Я нават, калі мы ладзілі канцэрт, выступ юзары на свяце роднай мовы, ён казаў, што ў яго абавязкова ёсць умова, што ён нават у Расіі, нават у іншых краінах спявае па-беларуску. Круто. Але вось мне здаецца, што 27 хвілін гэта для альбома неяк не шмат. Ну, такі EP. Ну, вот, да. Ну, в принципе, 7 песень. Это уже не EP, а там не EP, мне голову. Не EP. Вот. А ўсё ж таки 27 хвілінаў это мала. Таму, ну, відаць, нейкія цяжкасці. Все ж таки ёсць. Пакуль з мовай, да. Але добра, што ён ідзе. Ідзе упарта ў гэтым накірунку. Ну, степ-бай-степ, крок за крокам, я думаю. Там вось я паглядзеў 5 песняў, тэкстаў песень напісаў Мікіта Найдзёнаў. Ёсць такі. Вядомы наш гострайтер, сонграйтер. І 2 песні напісаў юзары, у тым ліку «Падзяка сэрца». У Мінску прэзентавалі такі 500-старонкавы фаліянт пра гурт «Песняры». Гэту кнігу напісаў удзельнік класічнага складу песняроў, флейтыст Уладзіслаў Місевіч, чалавек, які ў песнярах ледзь не ад пачатку і бачыў, ну ўсё, ну рэальна ўсё бачыў, таму кнігу эту, канешне, будзе пачытаць складана. Музыка там згадвае, натуральна, пра закуліснае жыццё, згадвае пра прыгоды на амерыканскіх гастролях. Гэта тады, калі па легендзе песняры гралі на разагрэве ў металікі. Ёсць такая легенда, да, і ніхто нема пацверджання. Ютуба тады не было яшчэ, этих смартфонаў не было, таму пацвярджэнню... І нават відэааператараў з хэндікамамі нема, вот не бачу я ніколі, да. Але ёсць такая легенда, рэальна. Далей ён яшчэ піша пра барацьбу за цвярозасць, я так думаю, это гарбачоўскія гады сухого закону, і таксама піша пра тое, чаму не атрымалася супрацоўніцтва з Уладзімірам Высоцкім. Я нават не ведаў, што меркавалася такое супрацоўніцтва, а вось яно і не атрымалася. Калабарацыя, як зараз модна казаць. Калабарацыя, да. Хаця ў 70-е гады не модна было так казаць. У падручніках па гісторыі таксама не модна, сумнеўнае слова. Вось у кнігі змешчана больш за 100 унікальных фотаздымкаў. Вот 100 з 500 страніц, я думаю, гэта фотаздымкі. Ты казаў барацьбу за цвярозасць, я думаю, што улічваючы лад жыцця гастрольны песняроў, ну і ўвогуле музыкаў, гэта была не толькі гарбачоўская пара, гэта была ўвогуле, мне здаецца, увесь час. Увесь час Мулявін там ганяў і Дайнеку, і Місевіча, і Кашыпарова. Маўляў, не піце хлопцы казлёначкамі станеце. Бо я чуў, я таксама уяўляю, што гэта такое. Уяўляеш, савецкі гурт выязджаў у Амерыку на гастролі. Я думаю, што тут хутчэй нават пра гастролі па Савецкім Саюзе ідзе гаворка. Ну, у тым ліку, на любыя гастролі. Я думаю, кожны падыходзіць і кажа, блін, вы песняры, давай вып'ем. Песняры, давай вып'ем, да. Давай. Ну, і моя любімая навіна. Таксама музычная. Музычная, з адценнем дэтэктыву. Як сказаць, музычная, калі гаворка ідзе пра Дмітрыя Калдуна. Таксама удзельніка Еўравізіі. Дмітрыю Калдуну пасля канцэрта ў райцэнтры Дзятлава далі ў вока за спевы ў караоке. Мы, дарэчы, знайшлі, ёсць навіны пра тое, што ў Дзятлава адкрыўся караоке-клуб. То там караоке там ёсць. Мы спачатку сумняваліся, але... Але дэталі здарэння невядомыя. Сам Калдун піша, што хацеў праспяваць уласную песню «Караблі», але дзятлаўскія былі супраць. Дзятлаўскія разбіраюцца ў музыцы, па-першае. Тут волі, все.
Але менеджерка артыста дык і ўвогуле абвяргае здарэнне. Маўляў, падчас канцэрта згасла святло, Дмітрый навобмацак выбраўся з Дзятлаўскага дома культуры і пайшоў да машыны, але ў цемры ударыўся галавой аб арэлі. Ну, это ўвогуле такі постапакаліптычны сюжэт. Я вот піч сцэнара для фильма на концерте у Дятлова. И вот это... И там такая шильда, дом культуры такая. Да, як это у фильмах так. Починается фильм и титр Дятлова, Беларус. 2149 год. На концерте гаснет светло, зомби наступают. Ну, калі ён ударыўся аб арэлі, значыць, арэлі звычайна стаяць дзе? На дзіцячай пляцоўцы. Ну, там побач з домом культуры, магчыма, дзе-небудзь ёсць. Ёсць. Значыць, там ёсць і песочніца. Пакуль бацькі культурна прычышчаюцца там да мастацтва. А ў песочніцы што робіцца звычайна? Нет, там бухают гопники. Ох, ты думаешь, это Дятлове... Это Дятловский караоке-клуб, это вот там. 80%, мне сдается. Ну, ну не треба недооценивать Дятлова, я так думаю. Я не был в Дятлове, ну... Райцентр, як вот побываешь в Дятлове, я тебе пригадаюсь вот это вот все. Вот что ты зараз сказал. Я думаю, что нас могут глядеть и слухать в Дятлове. Теперь объезжай Дятлова за 10 километров теперь. Докладно. Сябры, сустракаем нашага госця ў студыі, эксперт усіх экспертаў па розных пытаннях, у тым ліку па прапагандзе. Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Усіх вітаю. Франак, скажы, калі ласка, вось зараз даволі востра стаіць пытанне прапаганды, і яна сялякімі спосабамі стараецца, не ведаю, стараецца пранікнуць ва ўсе сферы, ну, у тым ліку культуру, і стаць незаўважнай, быццам бы, але застаючыся ў гэты час прапагандай. Як ты лічыш, вось, чаго баяцца, чаго не баяцца, якія ёсць падводныя камені ў гэтым? Як нам з ёй змагацца? Ну, давайте разберемся, что такое пропаганда. Давайте. Потому что у пропаганды кепская репутация, правильно? Всякие диктаторы, тирания, Гитлеры, Сталины, яны створили репутацию слова пропаганда як нешта кепскае, хлуслівае. И по сутнасці такое не было. Пропаганда – это промоция нейкай ідэі. Але менавіта з-за гэтых палітычных адценняў прапаганда стала спрымацца як хлусня. І калі я вучыўся ва універсітэце, нас вучылі: так, хлопцы, мы з вами вучым маркетинг, але мы павінны адрозніваць піар ад прапаганды. Піар – гэта калі мы робім нешта, базуючыся на фактах і праўдзе, а прапаганда – это тое, што мы робім, базуючыся на неправдзе альбо скажоных фактах. Фейк-ньюс. Фейк-ньюс. І атрымліваецца, што прапаганда, яна была заўжды, просто яна стала больш заўважная дзякуючы новым медыям, дзякуючы інтэрнэту. Яна пранікае ў кожны дом праз розныя, як і праз лядоўню, і праз тостары, праз мікрахвалёўку, умоўна кажучы. І праз тостар. Раней мы ведалі... Праверу свой тостар. Так зараз жа ёсць смарт-хом, так, разумныя дамы, дзе ўсё падлучана да інтэрнэту. І сістэма ведае, калі ты ўстаеш, які табе сняданак прыгатаваць. Аліса, прыгатуй мне тосты, галасуй за Пуціна, іначе я гадую. Сур'ёзна? Але так і ёсць. Мозг таксама заліваюць інфармацыю, якую трэба. Але Кітай так і працуе. Глядзіце, ў Кітай адна з самых тэхналагічных нацыяў у свеце. І там усё падлучана да цэнтральнай сістэмы дадзеных, і ўся электроніка, радыёэфіры, тэлебачанне, яно падбірае чалавеку персаналізаваную інфармацыю менавіта на аснове тваіх паводзінаў. І гэта інфармацыя прапагандысцкая, хлуслівая. Яе задача гэта цябе трымаць у межах нейкай сістэмы і думаць у пэўным кірунку. І табе комфортна. Потому что за тебе все поточено, за тебе уже подумали, и за тебе уже приняли решение. И людям падабаецца ў гэтым жыць. І задача прапаганды просто убудаваць цябе вось у дзяржаўны наратыў, ці ў наратыў тых, хто хоча табой кіраваць. Такі Оруэлл атрымліваецца. Атрымліваецца, ну ўжо атрымаўся. Але калі это сістэма лясніцы, напрыклад, вось уявіце, все ідзе, і, напрыклад, ну, сервера там Google, я не ведаю, сервера кітайскага Google, як у них там называецца,
ляснулись. Была такая кніжка Generation P, калі ты яшчэ не нарадзіўся. Ну, я ведаю. І там вялося пра тое, што ўся тэлевізійная карцінка, ўсе палітыкі гэтыя, да, это ўсё просто фейк, да, і каб Беларусь абкласці санкцыямі, напрыклад, да, ці там Расію абкласці санкцыі, просто памяншаюць разлішэнне этой карцінкі, і пачынае прапаганда ўжо горш працаваць, таму што людзі глядзяць нешта не тое, все, не ўздзейнічае. Не ўздзейнічае, таму што кепская карцінка, кепскі гук, кепская... Все кепская. Это палітыкі нам не падабаюцца, давайте іншых палітыкаў. Ну, дарэчы, Пелевін вельмі і іншыя аўтары, прынцыпе, пісьменна, і вось «Дзіўны новы свет» таксама апісвае вось новую рэальнасць. Хакслі, дзе гаворка хутчэй не пра інфармацыйны склад, так, а пабудову грамадства. Але каб грамадства было пабудаванае так, як у Хакслі, так, яно менавіта патрабуе вось гэтага аднастайнага, скаардынаванага мыслення ўсеагульнага. Чаму дыктатарам падабаецца радыё і тэлебачанне? Таму што масіў адной інфармацыі, адзін і той жа месседж мільёны людзей атрымліваюць адначасова. Тому што нельга выбіраць фактычна, што ты будзеш слухаць або глядзець. Але іх хвалю так на стадыёне. Ты ходзіш на стадыён чаму? Таму што я заўзею за... Таму што ўсе заўзеюць, ты хочаш атмасферу перажыць разам з іншымі людзьмі. А ходзіш на Смаргонь і Слач. За Манчестер Юнайтед. Але ну мне падабаецца, таму што ты прыходзіш, каб адчуць масы. Адчуць сябе датычным да нейкай вялікай... І гэта сіла, так? І тое самае адбываецца з масавай культурай. Тое самае Лені Рифеншталь у Нямецчыне нацысцкая, яна рабіла гэтае масавае кіно, дзе людзі адчувалі сябе часткай нейкага вялікага руху. Трыумфолі, да, і масавая культура, так, яна стварае табе вось гэты адрэналін і вось гэтае адчуванне прыналежнасці да нечага сэнсоўнага, гіперважнага. Давайте падумаем, чым мы зараз займаемся таксама з вами. Па-першае, Алесь, вынь рукі з-пад стола, а па-другое, мы зараз з вами прапагандуем беларускае. В прынцыпе, гэтым самым падкаст. Чым мы? Ну, таму што... Мы кажам, глядзі падкаст. Падтрымлівай нас на мола-мола. Кідай нам грошы. Давай. Чым мы такім чынам адрозніваемся ад прапагандыстаў, якія з іншага лагера, як бы так сказаць, з іншага боку барыкад прапагандуюць тое, што ў іх у галавах, ці тое, што ў іх начальнікаў у галавах. А для іх, для гэтых прапагандыстаў мы такія самыя прапагандысты. І ўсё залежыць ад кантэксту. Ну, это іх светапогляд. Яны ўвогуле не думаюць, што ёсць іншы нейкі лад жыцця. Так, але гэта ўсё залежыць ад кантэксту. Мы можам нашу размову з вами пакласці ў іншы кантэкст, яна будзе выглядаць як размова трох нацыкаў-фашыстаў, якія прапагандуюць сепаратызм. Так, я пайшоў. Але ў прынцыпе ў нашай сітуацыі, так, ўсё, што мы робім, мы займаемся такім пратэкцыянізмам меншасці беларускамоўнай, тых людзей, якія дбаюць пра сваю культуру, якія аказаліся там воляю гістарычных падзеяў змаргіналізаваныя. Таму сапраўды можна любую сітуацыю, любую размову, любую слово, любы масавы прадукт, фільм, кнігу пакласці ў абсалютна супярэчлівы кантэкст, она будзе выглядаць, гучаць па-рознаму. Той самы Пелевін, так, кніжку, у залежнасці на якую краіну пераносіць, она будзе па-рознаму ўспрымацца. Так, у прынцыпе, Пелевіна можна як у ворагі сённяшняй Расіі залічыць, так, у прынцыпе, і ў апалагеты той сістэмы, якая зараз працуе, і у тых людзей, якія яе спрабуюць адмыць, адцягваючы ўвагу на нейкія другасныя рэчы, там, мішуру. Але слухайце, мне здаецца, што таксама людзі не ідыёты, не дэбілы, і яны пачынаюць, калі это ўжо яўная прапаганда, яны пачынаюць проста не ўспрымаць яе, і гэта ясна, вось што там, напрыклад, па расійскіх каналах праграмы Кісілёва, Салаўёва, там кагосьці яшчэ. А мне здаецца, наадварот. Да, ёсць жа такая, чым больш відавочны падман, тым больш людзей у яго паверыць. Але вось тут я хочу іншую думку давесці, што наадварот яна пачынае мімікраваць пад розныя непрапагандысцкія быццам бы рэчы і з'яўляцца ў серыялах, у кіно, у тэатры, у літаратуры, у музыцы і гэтак далей. І вось тое, пра што мы сёння размаўляем, менавіта гэта, мне здаецца, такая вот рэч, дзе той же самы «Слуга народа», зараз вось в Украіне выбары, і вельмі цікава за гэтым назіраць.
3 сезон выйшаў, я паглядзеў даўно першы, зараз 3, другі гляжу. Асіліў 3? Асіліў 3, но просто вельмі прапагандысцкі. Вельмі прапагандысцкі, вельмі. Але мне тут, канешне, я не ведаю, ці так это было, но хочацца верыць у тое, што 5 гадоў таму, калі прыйшоў Парашенко да ўлады ва ўкраіне, задумалася серыял «Слуга народа», які потым з Зеленскім у галоўнай ролі, які потым праз 5 гадоў ужо сам Зеленскі, а не Галабародзіка, ідзе ў прэзідэнты. І такая атрымліваецца прыгожая гісторыя, што нават хочацца, каб яна скончылася хэпі-эндам з аднаго боку. Як такая гісторыя, вось, глядзіце... Цябе непакоіць, Зеленскі ўжо 5 гадоў таму прыдумаў, што ён пойдзе ў прэзідэнты, калі пачаў здымаць гэты серыял. Ці ўсё ж такі, зняўшы першы і другі сезон серыяла, ён прыдумаў, а чаму б мне зараз на этой хвалі не пайсці? Насамрэч цікавы факт, што шмат якіх актораў потым у жыцці даганяе лёс іхніх персанажаў на сцэне, якіх яны гралі, напрыклад. Або пра што рэжысэраў, пра што яны ставілі спектакль. Я ведаю з сваіх сяброў, знаёмых, калегаў, гісторыяў, якія абсалютна паўтараюць. Я не думаю, што это лёс. Я не думаю, што тут нейкая канспіралогія, альбо просто было наканавана яму стаць прэзідэнтам. Сапраўды, серыял першы сезон мог стрэліць, мог не стрэліць. Яго мог купіць Netflix, мог не купіць. Усё залежала ад кантэксту. Ён просто выдатна паклаўся на тыя падзеі, якія адбываліся ва ўкраіне. Парашенка, нягледзячы на спадзяванні людзей, ён заставаўся скарумпаваным. Сістэма працягвала жыць нават пасля Майдану. І просто серыял так удала лёг, ён так удала супаў з расчараваннем народу, што рэйтынг Зеленскага, Галабародзікі пачаў расці. Сапраўды, я думаю, што яны паглядзелі на гэтую сітуацыю, вырашылі яго канвертаваць у палітычны капітал. Ён сам, ці Каламойскі, ці іншыя алігархі, паліттэхнолегі, гэта ўжо не важна. Але тое, што сапраўды гэта магло быць незапланаваным. А вось у Беларусі, як ты лічыш, культура можа канвертавацца ў палітычны капітал? Ці ўсё ж такі ёсць дзве абсалютна незалежныя адна ад адной сферы, і уплыў ідзе толькі з палітыкі на культуру, а з культуры на палітыку ніякага ўплыва няма ні на свядомасць людзей, ні на там... Я думаю, што можа, і будзе ўсё больш і больш. Распазнавальнасць чалавека як маркі, давер да гэтага чалавека, лёгка канвертуецца ў палітычны капітал, асабліва ў Беларусі, дзе няма палітычнай канкурэнцыі, партыяў і ў прынцыпе палітыкі як інстытуту. Паглядзіце на Алексіевіч, паглядзіце на Лявона Вольска, Міхалка, Пальчыца беларуса Матольку. Ну, Пальчыц беларуса не культурныя дзечы. Яны культурныя, але не культурніцкія. Всё, мы іх раскрылі. І глядзіце, Алексіевіч абсалютна культурніцкі прадукт, які становіцца прадуктам палітычным. Паглядзіце... Але ж яна не пойдзе ў прэзідэнты. Не пойдзе, але колькі ўжо прарочылі ёй прэзідэнцтва, колькі ўжо Міхалка выбіралі ў прэзідэнты, колькі Лявона Вольскага вылучалі. Здавалася, што Міхалок канкрэтна ператвараецца ў палітыка, калі ён запачаткаваў Брута. Ну і апошнія гады Ляпісаў, у прынцыпе, таксама, але зараз мы бачым, на жаль... Не, ему это не патрэбна, ён мае грошы і займаецца тымі рэчамі. На этой рэвалюцыйнай тэме, разумееш? Ён выказваў палітычныя лозунгі. Ты думаешь, што гэта не была кан'юнктура просто? Это была кан'юнктура, на мою думку. Не хочацца верыць, што это была кан'юнктура. Я даверлівы чалавек такі. Але гэта можа быць і тое адначасова. Творцы ж яны падстройваюцца пад чаканне аўдыторыі, як журналісты падстройваюцца пад сваіх чытачоў, падпісантаў. Гэта нармальна. Калі табе гэта адпавядае, ты гэта падзяляеш, і ты яшчэ это заточваеш, запаковваеш так, як чакаюць людзі. Але мне здаецца, што ў Беларусі так мала публічных людзей, так мала пляцовак, што любы чалавек, які атрымлівае трыбуну, можа спакойна стаць палітыкам і кандыдатам на прэзідэнта. Пытанне ў тым, як атрымаць трыбуну, бо натуральна людзі з андэграунда не маюць доступу да, ну, направду масавых ці тых, якія прытвараюцца масавымі сродкамі, да, інфармацыйнымі, да тэлебачання не маюць. Я вось думаю, што было б, калі б Міхалка паказвалі па БТ кожны вечар. Ну, хаця б, ладно, 2 разы на тыдзень. Вось, все, ён бы сидзеў зараз у кожнай галаве. І тады б ён сапраўды мог, як Зеленскі, вылучацца куды-небудзь у прэзідэнты. Вось, але гэтага не адбылося. Міхалок, ён застаецца все ж таки здабыткам, ну, такое параўнальна невялікае. Я не ведаю. 1 000 000 чалавек у Беларусі з 9,5 ведаюць і паважаюць Міхалка. Што немала, в прынцыпе. Немала, але мала.
Але калі б ён заявіў пра амбіцыі, не толькі Міхалок, любы і паехаў з турам па Беларусі, што ён зараз робіць? Гэта адразу гэта спакойна канвертуецца, таму што цябе спрымаюць інакш. Пакуль ты музыка, гэта адно. Толькі ты кажаш пра амбіцыі, это іншае. Вакарчук, як толькі пайшла плётка, што ён балятуецца на прэзідэнты, все пачалі пра яго гаварыць, ён збірае алімпійскі ў Кіеве. Толькі таму, што ён заяўляе пра сябе ў новым амплуа. Іншая цікаўнасць да яго. Іншая цікаўнасць. Але чаму яны гэта не робяць? Таму што палітычна для такіх людзей шанец, магчыма, будзе толькі адзін. Умоўны там Вакарчук, Міхалок, Зяленскі, калі яны праграюць цяпер, яны ў палітыцы не застануцца. Хутчэй за ўсё, таму што гэта спроба аднаго дня, это кантэкст. Праз 5 гадоў кантэкст будзе іншы, і ўжо слуга народа не будзе запатрабаваны, калі зараз не перамагае Зеленскі. Каб шмат гадоў жыць у палітыцы, трэба быць палітыкам. Як, напрыклад, Юлія Цімашэнка, якая перажыла ўжо столькі ўсяго, уключна з турмой, але мы бачым, што яна ледзь не абагнала Парашэнку. І ўсё роўна не прайшла. Хаця і выпала з гонкі, да. Але вось, напрыклад, Рональд Рэйган, ён быў акторам. Быў, але досыць некарэктнае параўнанне, бо ў яго быў там і нейкі грамадска-палітычны досвед, і быў перапынак паміж кар'ерай тэатральна-акторскай і палітыкай. Але ўсе аўтарытарныя рэжымы, тому што Амерыка это Амерыка, так, ёсць дэмакратычная прастора, шмат медыяў і так далей, а аўтарытарныя краіны няма канкурэнцыі. І вот паглядзіце ўсе афрыканскія там дыктатуры ці рэвалюцыя на Мадагаскары. Хто становіцца прэзідэнтам? У якім у 9-м годзе, калі была рэвалюцыя, самая папулярная асоба ў краіне діджэй. Вось, і трэба проста маць на увазе, культура у выпадку, калі у цябе няма палітыкі і дэмакратыі, яна становіцца палітыкай, і тыя людзі, якія вядомыя ў масавай культуры, ў галовах людзей, яны спакойна канвертуюць гэты капітал у любую іншую сферу. А якая вось у нас самая вядомая асоба была б? Вось гіпатэтычна, калі... Культурная ў Беларусі, такой масавай, да? Саладуха? Ну, ты блізкі, я думаю. Але Саладуха... У яго няма акрэсленай пазіцыі. Мы ведаем, якая пазіцыя там у Міхалка Вольска праз іхнія песні. А песні Саладухі, яны не маюць месседжа. Там не грамадская, ці маюць. Якая ў Саладухі пазіцыя? Грошы зарабляй, канцэрты давай. Але вот людзей аб'яднаць вакол чаго? Але разумееце, вакол вінаграднай лазы. Там, дзе зреет вінаград зелёны. Песні, можа, і не могуць і не мець, мне здаецца, акрэсленай пазіцыі, але наўрад ці так можа атрымацца. Напрыклад, Вакарчук, які напісаў «Вставай», ну, і гэта стала гімнам, ну, і... Але яна стала гімнам, тому што «Вставай». Таму што яна была, разумееш? Яна была, але яна была напісана не пра тое, што «Вставай, нацыя на барацьбу з але яна трапіла ў кантэкст. Это зноў мы гаворым пра кантэкст. А раптам вінаградная лаза. Міхалок распавядаў, што ён «Войны света» напісаў седзячы ў Дамініканскай рэспубліцы у адпачынку, і ён проста глядзеў на закаты, вот сонца падымаецца, да, «Войны света» охраняют лето, да, вот все гэта да яго прыйшло. Это было ўвогуле не пра палітыку, але раптам так атрымалася. Я думаю, варчыся ў кантэксце нейкім, это можна нейкімі вобразамі, не палітычнымі, не прямымі, іх вось так апісаць. Сэнс у тым, што таленавіты творца, і ён піша шматзначныя рэчы, якія могуць інтэрпрэтавацца і так, і інакш. А вось у выпадку з Саладухам я ўсё ж такі пагаджуся з Франакам, там все абсалютна адназначна, да, гэта песні, ну, пра каханне, пра жыццё такое, вот, людзей абсалютна звычайных. А калі вінаград, который зреет, гэта сімвал новай нацыі, рэвалюцыі. Ну, калі мона там Лукашенко скажа там пра вінаград, што это нашы рассаднікі дэмакратіі, і вот тады песня трапляе ў новы кантэкст, і у нас з'яўляецца новы... Это зелёны вінаград, мне здаецца, это нейкая узброеная групоўка, он же ж зелёны. Не чырвоны вінаград, а зелёны. Это зелёны чалавек. Это яшчэ за партыю Greenpeace. А, тым больш экалагічны рух. Да, я ж кажу пра карову, трэба знайсці зараз тэрмінова якую-небудзь песню, такую, типа бедная корова, там лёс нацыі, народа і так далей. Вось, але, відаць, няма такіх. Ну, гэта бачыце, мы жывем у эпоху хайпа, у эпоху кантэкстаў, дзе форма змест другасная, але важна кантэкст, куды гэтая форма і змест трапляюць.
у эпоху, калі лёгка ствараць сімбалі, альбо сімбалі напаўняць сэнсам, як ты кажаш пра вінаград, вось тое самае адбылося з вышыванкамі і арнаментам. Савецкія такія кандовыя арнаменты, якія ўсе насілі там у 70-80-е гады, становяцца сімбалем пераменаў, пазітыўных там пераменаў, сведамасці нацыі. Это ўсё сімволіка, якая ствараецца масавай культурай. А ты можаш назваць прапагандай? Это пазітыўная прапаганда, само собой. А для кого она пазітыўная, для кого она негатыўная, можа быць? Не, потому что она напаўняе сэнсам першая сімбаль, яна актывізуе грамадства, яна не вырашае праблемы, так, але дапамагае людзям там паўстаць на абарону сваіх там інтарэсаў, там адчуць сябе беларусамі. Абазначыць, што гэтыя інтарэсы ёсць своеасаблівасць, ёсць арнаменты. Але калі шчыра пра арнаменты, вось магу сказаць, што быў у Рызе, вся абсолютно сувенирная продукция, побудованная на таких же орнаментах, ну, шпроты это безумоўна, як бы, да, тут нават пытання няма, але абсолютно такія ж орнаменты, вось гэта багацце, жыццё, сонца, здароўе, да, дабрабыт, все орнаменты абсолютно такія ж, як у нас. Вот, ну, есть слоўнікі зараз гэтых, як расшифроўваць орнаменты, да? Я не маю на ўвазе орнамент са сцяга, які відавочна там... Азбуку беларускага орнамента, якую стварыў Дзіма Афанасенко. Ну, напрыклад, да. Вось, тое, што Руся тлумачыла, да? Ну, то вот гэтыя арнаменты, яны абсалютна такія ж, як у нас. Але там яны не значаць тое самае. Там яны не значаць, што это адраджэнне латвійскай нацыі, абарона ад расійскіх. Трэба было патэнтаваць, каб ніхто не знаў. Арнаменты. Не, але гэта нармальна. Это вот сімволіка, якая закладваецца у нейкія кампаніі, у нейкія рэчы, і проста трэба правільна гэта прадумаць, у правільны момант гэта стрэльня, і тады можна гэтым скарыстацца. І гэтым скарыстаюцца прапагандысты, бо іх ёсць інфармацыйныя інструменты. Гэтым карыстаюцца лукашэнкаўцы, калі, тому што ёсць тэлебачанне, у іх ёсць там масавыя каналы распаўсюду. І мы таксама гэтым можам карыстацца, бо ў нас ёсць інтэрнэт. Можа быць, ён не настолькі цэнтралізаваны, як радыё, тэлебачанне, але, магчыма, мы яго недавыкарыстоўваем. Дарэчы, калі я не памыляюся, не самога Александра Лукашэнку, але Владзіміра Макея ў вышыванцы мы ўжо бачылі. Лукашенко быў вышымайцы, да? І Колю мы бачылі ў вышымайцы, прашу прабачэння. Все, ну это якраз да слова пра тое, што сімвалы папулярныя, якія робяцца папулярнымі, выкарыстоўваюцца адразу ж у звязку з тымі, хто хоча за кошт гэтых сімвалаў падняць і сваю папулярнасць. Ты хочаш назваць іх хайпажорамі? Не, это сказал ты. Якую выснову мы зробім? Ёсць, як ва ўсім, прапаганда курыльшчыка, так бы мовіць, ёсць прапаганда здаровага чалавека, да? Прапаганда заснаваная, напрыклад, на нацыянальных сімвалах, прапаганда нацыянальнага ў межах краіны не можа называцца прапагандаю нейкім негатыўным сэнсе. Наадварот, прапаганда з мэтай набыцця нейкіх палітычных ачкоў, ачарнення канкурэнтаў, прапаганда заснавана на фейках, нават праз культуру, да, нават праз нейкія масавыя камунікацыі, і гэта прапаганда курыльшчыка, якой трэба пазбягаць і ад якой трэба бараніцца. Ну, і мне здаецца, што, ну, якая вось мэта асноўнае мастацтва? Не прапагандаваць, а прымусіць, нават так нельга сказаць, прымусіць. Заклікаць людзей задумацца і паказаць, як яно бывае, і заклікаць падумаць, не прымушаць да нейкіх дзеянняў, вось так нельга, так можна. Маеш на ўвазе, што мастацтва, калі яно сапраўднае, не прапануе гатовых рашэнняў, яно не прапануе рашэння, абсалютна. Прапануе падумаць і выпрацаваць рашэнне самому. Але не ўсім гэта... Дано? Не, дано ўсім, але не ўсім хочацца гэтым займацца. Ўсё ж такі людзі, яны шмат у чым заняты абсалютна іншымі працамі, і ў пытаннях культуры, палітыкі, ідэалогіі так уж і быць. Гатовае рашэнне сваіх працаў і падумайце. Тры чарапахі Вольскага, які БРСМ пастаянна на сваіх флешмобах выкарыстоўваў. Вольскі кажа, песня ж моя пра свабоду, пра дэмакратыю, а яны, не ведаючы сэнса, яе капіююць. Сябры, на гэтым дзякуй, Франак. Дзякуй. Наша размова падыходзіць да заканчэння, а вас яшчэ чакае афіша падзеяў на тыдзень з Марыяй Вайтовіч.
18 красавіка спявачка Лера Яскевіч выступіць у Мінску ў клубе «Бругі», каб прэзентаваць свой першы сольны альбом і заспяваць вашы улюбёныя песні. Перад канцэртам можна будзе зрабіць здымак і ўзяць аўтограф у спявачкі, якая мае больш за 600 000 падпісантаў на Ютубе. Лера Яскевіч – выканаўца аўтарскіх і кавер-версіяў песняў, удзельніца праекту X-Factor 8 ва ўкраіне, мае срэбную кнопку на YouTube. До 19 красавіка можна будзе паспець наведаць першую выставу стрыт-арт мастака Міці Песляка пад назвай «Behind Scenes». Выстава ўяўляе сабой падборку зробленых Міцем за апошнія гады эскізаў і замалёвак роспісу сценаў, стрыт-арту і ілюстрацыяў. Акрамя таго, усе працы можна будзе набыць, а 10% ад продажаў будуць накіраваны на дапамогу бездомным жывёлам. Наведаць выставу можна ў галерэі ДК. А ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы 19 красавіка адбудзецца спектакль «Людзі на балоце» пад найменным творы Івана Мележа. Твор не патрабуе прадстаўлення. У беларускім нацыянальным эпасе, як называюць палескую хроніку Івана Мележа, жыхары маленькай палескай вёсачкі дзень пры дні працуюць, мараць пра светлую будучыню, новае жыццё і сапраўднае каханне. Пачатак у 19:00. Гурт «Акуты» завяршае свой тур па Беларусі ў Мінску. Тут у клубе «Рэпаблік» адэпты дыска-дэкадэнса прэзентуюць свой новы альбом «5». Доўгачаканы сольны канцэрт адбудзецца 20 красавіка о 20 гадзіне. А 21 красавіка свой новы другі альбом «Жывак» прэзентуе гурт «Рэха». Музыкі запэўніваюць, што на выступе гледачоў чакае шмат цікавостак. Канцэрт адбудзецца ў рок-клубе TNT. Пачатак о 20 гадзіне. Уваход вольны.